Привітання поважаної сюди, привітання до завтра Сінкаченко, завтра БДУ і нейтральних глядачів. Сьогодні у нас двоня 16-го туру чемпіонату Мінської футболі 26-го року наближається до завершення потроху сезон. І Кругачі Укрчини у своїй доволі багатій історії виходять на гульню у статусі чемпіонів. І в цю гульню для вас презентують я, Ярослав Голос, і мій колега Іван Марківський. Привітання, Іван. Розкажи, напевно, спочатку, чого чекаєш в гульні, які у тебе чекають сьогодні? Я думаю, что очень хорошо уже чемпионство другого немецкого дивизиона. Тому тем меньше Кругачи натыкаются на то, что и можно. Ну, ось така і добре Андрій. І зараз просимо вас, Трансляції ад Крумкашов, альбом трансляції ад Німецької Федерації. Пожніть у коментарях, ці добре нас чувають, ці все добре знаком. Напишіть, будь ласка. Так, будемо ще криху тестувати звук на початку гульні, тому обов'язково, коли хочете нас, пишіть все звуком, чувати нас. Ну, тоді почекаємо з офіційною часткою. Давайте пока что поглядим на то, что отбывается на поле. Бачимо, что Будзя БДУ уводить на залка. Ось так БДУ активно починає. Атакує і йде передача. Максима зараз повинен був, напевно, істи навес, як ми прийшли по Крумкачу, але ні, перервали його оборону з Крумкачу. Ось так. Так, просим вибачення, що трохи затримуємося ми з початку коментування матчу. Протягуємо зараз інформацію. Калівашко, пишіться обов'язково. Зараз добре настрою. Наскільки ми розуміємо, там буде час доволі довго. І Калівашко позначитися, як ми ведали, що треба виправляти. Ну, як я зараз сам тестував трансляцію, чувають, напевно, нормально, ці добре чувають. Швидко почнемо, тому, коли ласка, давайте фідбек, коли він є. З камери переключаємося на телефон. Без проблем. Давайте зараз проверим, ці добре нас чуваць цяпер. Мы правялі некаторыя тэхнічныя, так бы мовіць, змены. Напішыце, ці добра нас чутна зноўку ж. І будзем тады ўжо вырашаць і пераходзіць да асноўнай часткі матчу. Так, зараз пакуль што яшчэ працягваем тэставанне гука, таму пакуль што так будзем просто глядзець, што адбываецца на полі. Дарэчы, даволі цікавая сёння чакаецца гульня, абавязкова яшчэ пагутарым пра гэта. Напэўна, калі браць менавіта бягучую форму каманд, менавіта іх выступу ў другім коле чэмпіянату Менску, то дзве самыя магутныя каманды сустракаюцца. Увогуле самая моцная каманда чэмпіянату Менску зараз, вось літаральна гэты момант. Крумкачы сваю задачу ўжо вырашылі, таму Крумкачы пакрысе так рыхтуюцца ўжо да фінальнай часткі. А вось для БДУ самыя важныя матчы сезону пачынаюцца менавіта зараз. І БДУ якраз дэманструе сваю гатоўнасць забіваць. Віталій Захмантович зараз выдатна ратуе. Захмантович павінен быў
як казалася, гэты мяч забіраць, але кулакамі выносіць далёка. Вось такі пажар крыху у нашай штрафной пляцоўкі на першых хвілінах. Што ж, так разумеем, што зараз добра пайшоў гук, і таму давайте пачынаць. Міраслаў Колас, Іван Бартніцкі сёння для вас каментуюць гэты матч. Пачнем са складу гуляючых сёння каманд. Склад футбольнага клуба БДУ. Нумар 16 Уладзіслаў Крыўко, нумар 6 Мікіта Міхалап, нумар 7 Фёдор Васілеўскі, нумар 7 Михаил Гусак, нумар 12 Яўген Кадэба, нумар 13 Павел Івашин, нумар 14 Матвей Філанец, нумар 19 Павел Сушкоў, нумар 20 Азым Балджанаў, нумар 21 Радыён Вабішевіч і нумар 22 Артём Краўцоў, галоўны трэнер клуба Дзяніс Тропін, старшы трэнер Алексей Фурса. Так, і пераходзім да складу гасцёў сённяшняй гульні. У браме сёння Віталь Зігмантович, нумар 16, палявыя гульцы. Капітан каманды Януш Ладуцька, нумар 5, нумар 6 Давуд Рыбгаджыев, Коскіна Міката, нумар 10, нумар 13 Мікіта Кухцік, нумар 17 Іван Радзівонаў, нумар 20 Яўген Гардзейчык, нумар 24 Константин Цвяткоў, нумар 66 Владислав Дубішчук, нумар 77 Даніла Гоцман, нумар 99 Артём Воронкович. Галоўны трэнер каманды Владимир Фомич Бушма. І таксама суддзі сённяшняй гульні, галоўны суддзя Віктор Залескі, яму дапамагаюць Юрый Харуженко і Юрый Нізоўцаў, чацвёрты суддзя Эмануэль Чынвіокву і інспектор матчу Александр Алейнікаў. Здаецца, вось зараз з афіцыйнай часткай мы скончылі, можам пачынаць. Нагадваем, калі, магчыма, хтосьці не ведае, што трансляцыя ідзе на YouTube-канал Федэрацыі футбола Менска і YouTube-канал Крумкачоў. Сённяшнія каментатары прадстаўляюць прэс-службу Крумкачоў, таму будзем крыху за Крумкачы заўзець. Заўзятару БДУ просім паставіцца да гэтага з паразуменнем, але таксама пра БДУ, калі штось цікавае падмецім, таксама будзем распавядаць. У гэтым сэнсе будзем імкнуцца да справядлівасці. Тым болей, што пра БДУ ёсць што сказаць, і я думаю, і мне, і майму калегу, бо гэта каманда набрала дуже-дуже моцную хаду на працягу апошніх матчаў. Ужо 5 перамог запару ёсць у каманды, і яны з даволі добрымі вынікамі, так мовіць, пераможныя з вялікай кропкай, не падвяргаючы сумневу права гэтай каманды на таксама, напэўна, трапленне у фінальны этап да адбору у першую лігу. Так, сёння, дарэчы, такая даволі добрая атмасфера на гульні. Здаецца, гледачоў, магчыма, не так шмат, як звычайна, але, тым не менш, калі вось паслухаць крумкачоўскі фан-сектар, ну, вельмі гучны ён сёння, здавалася б, не так шмат людзей наёма, але вось тыя людзі, тыя заўзятары, якія прыйшлі на сектар, сёння адпрацоўваюць проста за ўсіх, і нават нам з каментатарскай пазіцыі, шчыра кажучы, саміх сабе чуваць нават больш ціха, чым крумкачоўскі фан-сектар, тым больш, што зараз крумкачоўскі фан-сектар зноўку яшчэ раз павіншаваў. Вось гэтая фанацкая крычалка пра тое, што к вам прыехаў менскі чэмпіён, упершыню ў гісторыі можна яе прапець. Канешне, трэба магчымасцю гэтай карыстацца. Але, так, калі казаць пра БДУ усе свае гульні ў другім коле выйграла. 6 перамогаў запару БДУ. Гэтых 6 гульняў, 20 забітых галоў у БДУ. Асабліва, канешне, калі ласка, вось пасачыце сёння за нумарам 22 БДУ Артёмам Краўцовым. Форвард, які забіў 13 галоў у чэмпіянаце Менску, адзін з лепшых форвардаў чэмпіянату Менску. Столькі ж, колькі ў Шашко, на гол меней, чым у Міцкевіча з GGS United і на 2 галы болей, чым у крумкачоўца Уладзіслава Малородзіка. Таму яшчэ будзе сёння такое супрацьборства гэтых двух бамбардзіраў, Краўцоў-Марозік. Краўцоў зараз у выдатнай форме. За 6 апошніх гульняў, за 6 гульняў другога кола, 10 галоў. Але зараз крумкачоўскі ўжо нападнік Артём Воронкович. Бачым, што добра ён праходзіў. І зараз мяч усё яшчэ застаецца ў крумкачоў. Даніла Гоцман на Ладуцька. Ладуцька на Коскіна Міката. Коскі галавой. І фол у атацы. Будзе БДУ мяч ад сваёй брамы уводзіць у гульню.
Так, бачым мы сёння, што зноўку набраўшы хаду Варанковіч на полі, менавіта ён выцесніў з асноўнага состава і Расіслава Серага і Владзіслава Марозіка. Але ж разам з тым, што галоўная мэта ўжо выкананая, што крумкачы ўжо 100% выходзяць у фінальны этап. Магчыма, Владзімір Фаміч Бушма дае ўсё ж такі пагуляць тым, хто на першым коле атрымоўваў мала часу гульнявога, і таксама можа паспрабаваць нешта цікавае, што можа дапамагчы камандзе выйсці далей у наступныя этапы. І бачым мы, як пераходзяць БДУ медленно, але даволі ўпэўнена ў атаку, і здаецца, мяч павінен быў быць за БДУ, як пазнавалі, пра што пазначалі гульцы у белых цішотках, але суддзя бакавы паказвае, што мяч будуць уводзіць крумкачы. Менавіта гэта робіць Евген Градзейчык, які аддае назад на Мікіту Курціка, і Курцік спакойна, не спяшаючыся, аддае на свайго калегу па абароне. Тым не менш, гульня ідзе, гульня працягваецца, і ведаем, што крумкачы, нягледзячы на тое, з кім яны гуляюць, даволі паказваюць заўсёды адкрыты атакуючы футбол, ніколі не садзяцца ў аўтобус, нягледзячы на тое, якія задачы стаяць перад камандай. Як неаднойчы пазначаў галоўны трэнер каманды, крумкачы заўсёды імкнуцца гуляць у футбол, а не толькі на рэзультат. І бачым, як Коўскі чапляецца за мяч, чапляецца ён разам і за мячом, чапляецца з гульцом іншай каманды. І бачылі нават невялічкае сутыкненне зараз між Данілом Гоцманам і гульцом БДУ. Даруйце, з нашага пункту не бачна было яго нумар, але і бачым зноку яшчэ одно парушэнне, здаецца, правілаў, але тым не менш суддзя дае магчымасць гуляць далей. Цікава ўсё ж такі, як пойдзе сёння гульня, ці будзе гэта звычайны футбол, ці пабачым мы шмат нейкіх сутыкненняў, непаразуменняў між гульцамі. Ўсё ж такі зычым гледачам атрымліваць асалоду ад футбола, а не ад нейкіх боек, таўкучак і яшчэ нейкіх эмацыйных момантаў. Вось як, напрыклад, зараз бачылі мы, што выключна эмацыйны гэта быў фол, фаліў нумар 8 гулец БДУ. Патрапіў ён па нагам у Евгеня Гардзейчыку. Актыўна выказаў сваё меркаванне зараз Владзімір Бушма наконт таго, што ён думае пра гэты момант і што павінен быў атрымоўваць гулец картку. Тым не менш, суддзя фол свіснуў, гульня працягваецца і далей. Так, цікава. Напэўна, трэба яшчэ, па-першае, нагадаць вам, гледачы, каб вы актыўнічалі ў чаціку, у трансляцыі і на YouTube-канале Крумкачоў, і калі глядзіце на канале Федэрацыі футболу Менску, то ў канале Федэрацыі футбол Менску. Напішыце, калі ласка, у трансляцыі, з якога гораду падтрымліваеце і каго падтрымліваеце. Цікава будзе вельмі чытаць. Таксама ўсе вашыя пытанні, пажаданні, ўсё таксама пішыце, ўсё абавязкова прачытаем. Пытаюцца, на якім стадыёне сёння гуляем. Сёння гуляем на стадыёне дамашнім для каманды БДУ. Гэта стадыён футбольнага клуба Мінск, стадыён Камвольшчык на вуліцы Маяковскага, каля Ложыцкага парку. Прыгожае такая, канешне, прыгожае месца. Таксама пытаюцца, хто матч сёння каментуе. Міраслаў Колас і Іван Бартніцкі сёння працуем для вас. Калі ёсць іншыя пытанні, абавязкова пішыце. Цікава, дарэчы, сёння яшчэ паразмаўляць пра турнірныя перспектывы, бо з турнірнымі перспектывамі Крумкачоў усё зразумела. Крумкачы ўжо чэмпіён. Гэтыя кадры з узнагароджання Крумкачоў вы маглі бачыць у розных тэлеграм-каналах пра беларускі футбол. Усе гэтыя кадры ўзяты, калі што, з соцсетак Крумкачоў, таму абавязкова падпісвайцеся. Калі казаць пра БДУ, то цікава, таму што зараз крумкачы маюць 40 балаў турнірных у актыве пасля 15 тураў, пасля 31 бал у ураджайнай, 29 у БДУ і 27 у Менскага мора. То бок БДУ зараз ідзе ў тройцы, БДУ зараз ідзе на фінальны этап, але ад Менскага мора ўсяго толькі 2 балы. У БДУ сёння вось цяжкая сапраўды гульня з лідарам дывізіёна з крумкачамі, але у ураджайнай асабістая гульня з Менскім морам таксама будзе ў гэтым туры, пакуль яшчэ не ведаем яе вынік, бо крумкачы БДУ першымі ў рамках 16
гэтага тура гуляюць, але ну вось хтосьці з гэтых каманд, хтосьці з супернікаў БДУ таксама балы страціць. А ў апошнім туры БДУ, дарэчы, будзе гуляць з мінскім морам, і мне здаецца, што вось гэта будзе якраз той матч, у якім каманды ўжо высветляць, хто ж пайдзе ў фінальны этап. Канешне, канкурэнцыя ў мінскім дывізіёне неблагая. Зараз Радзівонаў мяч згубіў, але другім тэмпам атакуем. Так, Арыбгаджыеў вешае і бёг наперад Януш Ладуцька, але забірае мяч брамнік БДУ Крыўко. Дарэчы, хто глядзеў гульню першага кола, крумкачы БДУ, то я, напэўна, памятаюць гэтага брамніка Крыўко. Нядрэнна ён адстаяў тую гульню і, ну, насамрэч нядрэнна БДУ тую гульню правёў, але у крумкачоў, здаецца, атрымалася ўсё. Можна было выказаць задаволенасць усімі гульцамі крумкачоў пасля той гульні, усе беглі, усе прэсінгавалі, усе гулялі вельмі актыўна, 4-0 перамаглі. Вось выдатна атрымалася, канешне, гульня. І, напэўна, мы, канешне, паважаем усіх нашых сапернікаў, але вось, напэўна, з усіх тых сапернікаў, якія ў нас засталіся, менавіта БДУ гэта супернік, які максімальна набліжаны да тых, якія ў нас будуць на фінальным этапе. І, напэўна, якраз сёння можна яшчэ так крыху сабе праверыць, крыху паглядзець, наколькі крумкачы упэўнена перамагаюць такіх супернікаў зараз. Ёсць сёння ў складзе крумкачоў змены ў параўнанні з мінулымі турамі. Сёння наш другі брамнік Віталь Захмантович на браме. Усё ж таки Арсень Кудзін, канешне, наш першы брамнік, ёсць іншыя замены. Таму, канешне, для ўсіх гульцоў таксама добрая магчымасць сябе праявіць. І вось Давуд Арыбгаджыеў мог забіць, выдатна біў з лёту пасля такой падачы, і Крыўко на месцы будзе кутнік. Так, і разам з гэтым добрая навіна для крумкачоў, хто яшчэ не ведае, бо не сочыць за крумкачамі ў Телеграм і Інстаграм-каналах. Да трэніровак павярнуўся адзін з лідараў каманды Арсень Старыкаў, які атрымаў пашкоджанне ў гульні з Дынама Брэстам у рамках гульні у Кубку Беларусі. Тым не менш, зараз мы назіраем за кутнікам, які падаюць крумкачы. І, здаецца, набегаў, напэўна, то быў Мікіта Кухцік, тым не менш, мяч пайшоў трохі вышэй, і будуць уводзіць яго гульцы БДУ. Назіраем мы спакойную пакуль гульню, шукае Павел Івашин, на каго аддаць перадачу, і, здаецца, магла б яна быць добрая, калі б не аут, які зарабляе ўсё ж таки БДУ. То бок мяч захоўваюць, але праз выхад за межы поля. Дарэчы, цікавую вось рэч убачыў. Зноў ж такі, не так уважліва мы, канешне, сочым за БДУ, як за іншымі камандамі, таму нейкую інфармацыю пра БДУ мы распавядаем такую нейкую самую базовую, перш за ўсё ж для заўзятараў крумкачоў, якіх, я думаю, сёння нас шмат глядзіць. Цікава, што заўсёды, літаральна там ад самага стварэння гэтай каманды, у БДУ галоўным трэнерам быў Алексей Фурса, дарэчы, былы гулец крумкачоў, які ў 2014 годзе у першым сезоне ў гісторыі крумкачоў здабываў у якасці гульца пуцёўку першую лігу. Вось заўсёды мы ўжо неяк зыклі, што Фурса галоўны трэнер БДУ, а зараз убачу я ў пратаколе, што галоўным трэнерам БДУ пазначаны Дзяніс Тропін, а Алексей Фурса пазначаны як яго асістэнт, як яго старэйшы трэнер. І зараз на броўцы, калі я не памыляюсь, вось менавіта Дзяніс Тропін, вось ён так актыўнічае, Алексей Фурса больш так дзесьці у цені знаходзіцца. Ну, цікава. Вось адбылася, напэўна, такая трэнерская ракіроўка у трэнерскім штабе БДУ. І, магчыма, да добрых вынікаў яна прыводзіць, бо каманда на хаду, каманда вельмі значна прыбавіла па ходу сезона. І вось стварае БДУ таксама моманты, падыходзіць да варот крумкачоў. Зараз кутнік ужо ад БДУ, ідзе навес, Захмантович не першы раз ужо гульні мяча датыркаецца. Так, тут павінна абарона крумкачоў надзейна згуляць, Ладуцька выносіць, але пасля рыкашэту мяч застаецца у штрафной пляцоўцы крумкачоў і ля яе. Так, і вось зараз Яўген Кадэба быў з мячом, ён на Балджанова. Канешне, дзесьці наперадзе там Арцём Краўцоў,
Крумкачоў, нагадваю, што вось вельмі пасачыце за ім, ужо 6 гульняў запар чалавек забівае ў кожнай гульні. І, канешне, вось цікава, як нашы абаронцы Кухцік, Гарзейчык, Дабішчук, як яны з Краўцовым справяцца. Канешне, і не такіх форвардаў яны бачылі, але трэба разумець, што форму Краўцоў набраў, магчыма, лепшую кар'еры. Памятаем мы, як мы у мінулай перадсезонцы не прайшоў Краўцоў прагляд у Крумкачы, не трапіў у склад гэтай каманды, і вось, здаецца, зараз Краўцоў БДУ вельмі дапамагае, і сёння дапаможа, канешне, добры бой Крумкачам даць, бо зараз БДУ актыўна так з мячом валодае. Пакуль што звернемся да чату трансляцыю, перадаюць нам прывітанне з паставаў, у паставы таксама прывітанне, кажуць, што падтрымліваюць нас са станцыі хуткай дапамогі ў Менску, таксама вялікае прывітанне, і вось Краўцоў павінен быў зараз вырашаць пад нашы словы. Вельмі хутка Краўцоў апынуўся ў штрафной пляцоўцы Крумкачоў, і здавалася, ўжо пойдзе мяч у браму, але зусім так крыху міма, крыху правей за браму Краўцоў пусціў мяч. Вось гэта, здаецца, самы небяспечны момант, які быў у сённяшняй гульні, бо калі б Краўцоў трапіў, то не вырваў Зыгмантовіч. Вось так гульня пачынаецца вельмі складана, канешне, для Крумкачоў. Так, даволі з аднаго боку дзіўна назіраць, як, здаецца, чэмпіён горада Менску менавіта гуляе, здаецца, часам нават другім нумарам і дапускае такія моманты побач са сваёй брамай, але ж мы можам узгадаць папярэдняе кола, у якім мы бачылі, што заўсёды амаль у Крумкачова першы тайм трошачкі кульгаў, так бы мовіць, па сваёй рэалізацыі і колькасці момантаў, і наадварот, у другім тайме заўсёды Крумкачы забівалі шмат, і менавіта дзякуючы гэтым галам здабывалі свае перамогі. Тым не менш, мне, як заўзятару Крумкачова, вядома ж, хочацца, каб сённяшні матч скончыўся найперш перамогай, і, па-другое, пажадана без прапушчаных мячоў у браму Віталя Зыгмантовіча. Дарэчы, ведаем, што сёння на лаўцы запасных Кірыла Шчэрбін менавіта, таксама з цікавага Сергей Казека, ўжо другі ці, здаецца, трэці матч ён у заяўку ўваходзіць. Першае кола ён усё прайшоў у якасці асістэнта трэнера, але у гэтым коле ён ужо выходзіў не раз на поле, і скажу так, што даволі гульню ён узмацняў. Нягледзячы на тое, што можна яго лічыць ветэранам беларускага футболу праз узрост, нагадуем, што яму 39 гадоў. Нягледзячы на гэта, ён паказвае, што досвед мае, і талент нікуды не дзеўся, нават праз змену свайго амплуа, так бы мовіць, з гульца на спачатку галоўнага трэнера, а потым і асістэнта. Ну і дарэчы, калі мы ўжо пачалі распавядаць пра скамейку Крумкачоў, магчыма, крыху заўчасна, але трэба сказаць, што вярнуўся сёння Арсень Старыкаў у заяўку Крумкачоў. Памятаем мы, як на самым пачатку гульні з Дынама Брэстам атрымаў ён пашкоджанні. Вось толькі зараз Старыкаў аднаўляецца. Прыемная, канешне, навіна. Зараз тым часам Гоцман біў міма брамы. Дык вось, Арсень Старыкаў, канешне, вельмі прыемна, што ён вярнуўся, вельмі яго не хапала. Гулец, адзін з галоўных гульцоў цэнтра поля у складзе, канешне, Крумкачоў. Сёння, магчыма, убачым Старыкава не на такім працяглым адрызку гульні, але бачылі мы ўжо ў сацыяльных сетках, зноў ж такі, Крумкачоў, кадры з трэніровак Крумкачоў. Арсень Старыкаў ужо паўнавартасна з камандай трэніруецца, і, напэўна, ён гатовы. Напэўна, да фінальнай частцы форму набярэ. Але вось Міраслава Тамковіча, які атрымаў пашкоджанне ў гульні з Туркспорам, яго сёння якраз у заяўцы няма. Таму, вось так мы крыху сумна размяняліся. Канешне, добра, што Старыкаў вярнуўся, але яшчэ аднаго гульца страцілі. Спадзяёмся, што да фінальнага кола Міраслав Тамковіч таксама аднавіцца. Зараз ідзе закід наперад, і вось якраз, калі не памыляюся, Краўцоў і змагаецца. Так, але гэта адзінаборства, гэта быў нумар 7 БДУ, Фёдор Васілеўскі. Вось ён гэта адзінаборства, атрымоўваецца, выйграў у Мікіты Кухціка. Мяч застаўся у БДУ. Нумар 13 Павел Івашын будзе мяч уводзіць у гульню. Ну і гэта фол, канешне, фаліў Канстантин Цвятков, фаліў на Паўлы Сушкове, і будзе небяспечны такі штрафны для брамы Крумкачоў. Канешне, нечакана так даволі, ужо каля 20 хвілін гульня працягваецца, і
канешне гэты вось першая палова першага тайму яна відавочна за БДУ. БДУ актыўнейшае, як быццам бы вось па ходу гульні зразумела, каму з камандаў, якія сёння выйшлі на поле, балы вельмі патрэбны. Зараз Сушкоў ля мяча, Сушкоў падае, і трэба зараз, канешне, абароне Крумкачоў з гэтым было спраўляцца. Атрымалася ўсё даволі спакойна, пайшоў мяч па-за межы поля, і Віталь Зыгмантовіч будзе мяч у гульню уводзіць. Дарэчы, Іван, вось ёсць у нас час паразважаць. Як ты лічыш, Владзімір Бушма вось у гэтых трох турах, у тым ліку сённяшніх, Бушма будзе ці найграваць асноўных гульцоў, ужо рыхтаваць іх да фінальнага этапу, ці больш дасць шанец гульцам лаўкі і больш дасць пагуляць тым, хто не меў дастаткова гульнявой практыкі ў сезоне. Нашых лідараў вось Бушма, ён неяк паберажэ перад фінальным этапам, альбо наадварот не дасць ім выпасці з гульнявога тонусу, як ты лічыш? Так, найперш, мне складана адказаць на гэта пытанне аднабакова і 100%, але я маю некалькі думак. У тым ліку думаю, што так, зараз Варанковіч прабіваў, але гэта было трошачкі не ў браму, працягнем мы свае разважанні. Здаецца мне, што такой патрэбы ў скарыстанні ўсіх гульцоў асноўнага складу мы не пабачым, але толькі на пэўных адрэзках матчу, калі гэта будзе бяспечна для саміх гульцоў каманды і таксама для ліку. Збольшага, думаю, што будуць і гульцы атрымоўваць будуць атрымоўваць час тыя, хто яго не меў у першым коле, але разам з тым і, напрыклад, такія гульцы, як Арсеній Старыкаў ці той жа Міраслаў Тамковіч, калі ён паспее аднавіцца перад фінальным этапам, зноўку ж яны будуць прымаць актыўны ўдзел у матчах менавіта дзеля таго, каб напрацаваць пэўныя трэнерскія напрацоўкі. То бок гэта, я думаю, што будзе скарыстанне гульцоў асноўнага складу не для таго, каб зарабіць нейкі лік патрэбны, які патрэбны Крумкачам, але для таго, каб праверыць, ці будуць працаваць нейкія, так бы мовіць, разыгроўкі, нейкія схемы, тактыка, і менавіта праз гэта будзе ўжыванне гульцоў асноўнага складу. А наконт брамнікаў, дарэчы, я сам пакуль што трохі гойдаюся, так бы мовіць, у пытаннях, хто павінен быць асноўным брамнікам Крумкачоў. І відавочна, што не мне вырашаць гэта, але я маю думку, што нягледзячы на тое, што відавочна лічыцца першым нумарам Арсень Кудзін, ўсё ж такі Віталь Зыгмантовіч праз тыя шансы, якія ён атрымоўвае ад Бушмы, ён паказвае, што таксама яго не трэба запіхваць далёка ў запас, і мабыць, што абодвух голкіпераў мы пабачым у фінальнай частцы. І вось менавіта пра голкіпераў мне цікава запытацца цябе, Міраслаў, як ты лічыш? Цікава у нас, конечно, ситуація з брамнікамі, бо Віталь Зыгмантовіч у нас быў асноўным брамнікам на працягу двух мінулых сезонаў, але вось прыйшоў дасведчаны Арсень Кудзін са сваім досведам гульні ў першай лізе. Напэўна, працягне пасля атакі БДУ, бо выглядае вельмі небяспечна. Забірае Зыгмантовіч. Так вось складаная сітуацыя, але ведаем мы, што Віталь Зыгмантовіч усё ж такі зараз сумяшчае гульню ў Крумкачах са службай войску, і, канешне, гэта накладае пэўныя абмежаванні, і ў тым ліку абмежаванні на наведвальнасць трэніровак. А ў Крумкачах заўсёды Бушма казаў, што гэта вельмі важна. Калі ты жадаеш гуляць у складзе, абавязкова трэба трэніроўкі не прапускаць, трэніроўкі наведваць. Мне здаецца, што вось мне складана адказаць, хто з брамнікаў больш нагуляў на месца ў браме Крумкачоў на фінальны этап, але мне здаецца, што вось таго, хто будзе лепей на трэніроўкі хадзіць, таго Бушма і абярэ. Пакуль па сезоне гэта Арсень Кудзін, таму чакаем, напэўна, менавіта Кудзіна ў фінальнай частцы, але, канешне, не 100% гэта. Зноўку працягваем мы спрабаваць наладжваць гук. Раз, два, тры. Ці чутна нас зноўку? Зноўку
спробуем наладзіць гук праз мікрафоны і зноўку ж адбыліся трохі тэхнічныя змены, так бы мовіць, у працы, таму пазначцеся, ці пагоршылася якасць гуку, ці наадварот стала лепей. Так, Будем чакаць вашага зараз, меркавання. так, зараз пішыце абавязкова, ці будзе чутна каментатараў, ці будзе чутна абедзвюх каментатараў. Ось, пішыце, калі ласка, у чаце, бо толькі праз ваш фідбэк зможам гэта праверыць. Абавязкова пішыце. Мовіць, робім адну справу разам, але я нагадую, што можна дапамагчы крумкачам, дапамагчы менавіта каментатарам, каб такіх замінак з гукам не было у наступных момантах. Вы можете падтрымаць крумкачы па спасылцы ў апісанні да трансляцыі на канале Крумкачоў. Там ёсць спасылка на Donation Alerts, дзе вы можете падтрымаць нас любой сумай, якую вам не жалка. І пішуць, што з гукам дрэнна. Так, працягваем каментаваць, калі ласка, пішыце. Спробуем зараз каментаваць так, калі што, то калі будзе зусім дрэнна, то адкацімся да тых налад, якія былі вось некалькі хвілінкаў таму. Таму, калі ласка, пішыце, калі будзе зусім не чуваць, то дайце фідбэк, каб мы гэта ведалі. Да рэчы, у чаце трансляцыі, тым часам, напэўна, можна адказаць, распавялі пра тое, што Артём Краўцоў прайшоў прагляд у Крумкачах у мінулым сезоне, але ж не трапіў у склад Крумкачоў, бо не змог працу сумяшчаць з трэніроўкамі. Ну, я разумею вашу прэтэнзію да той фармулёўкі, якую каментатары сказалі, але ў любым выпадку, ну, калі чалавек жадае гуляць у Крумкачах, ён павінен, канешне, трэніроўкі наведваць. Гэта ні ў якім разе Краўцова не прыніжае. Якраз зараз Краўцоў, напэўна, заб'е гол, мне здаецца, і Краўцоў гэта робіць. Вось пад нашы словы, выдатны выхад 1-1. Краўцоў забівае, лік 1-0 на карысць БДУ. Вось якраз я хацеў сказаць пра тое, што Артём Краўцоў, канешне, таленавіты нападнік, і ніхто ў гэтым не сумняваецца. І вось Краўцоў словы пацвярджае. Краўцоў робіць лік 1-0, забівае ўжо ў 7-м матчы запар. І атрымоўваецца, што гэта 14-й гол Краўцова у сезоне. Краўцоў забівае 14-й гол і ў табліцы лепшых бамбардзіраў чэмпіянату Менску абганяе Шишко, даганяе лепшага бамбардзіра Міцкевіча з GGS United. Вось якраз адказвалі на каментар. Зноўку, шмат мы, канешне, сёння распавядаем пра Краўцова, але каб вы разумелі, вось у Краўцова 14 галоў, у наступнага пасля яго гульца БДУ толькі 4 галы, таму, канешне, разумеем, што ў гэтай камандзе вельмі ўсё на Краўцове завязана. Напэўна, на жаль, для заўзятараў Крумкачоў не страпіў ён у наш склад, але, ну, што ж рабіць? Ёсць у нас свае нападнікі, за якімі будзем мы гуляць, і трэба ўжо Крумкачам неяк гэтую задачу вырашаць. Канешне, вельмі непрыемны, пакуль атрымоўваецца першы тайм. Зараз, магчыма, будзе больш кантролю мяча ўсё ж ад Крумкачоў. Гардзейчык на Гоцмана. Гоцман на Цвяткова. Не зусім удала прымае мяч Гоцман, але ўсё яшчэ Крумкачы з мячом. І фол у атацы ад Крумкачоў. Пішуць у чаце, што ўсё выдатна чутна. Пішуць таксама ў чаце, як Краўцоў разабраўся з Мікітам Кухцікам. Ну, так, што сказаць. Зноўку, таленавіты нападнік, якога, як мне здаецца, пабачым мы на фінальным этапе. Вось гэта, канешне, ўсё можа зменіцца, але мой такой прагноз, што ўбачым мы БДУ на фінальным этапе. Зайдуць яны ў топ-3 чэмпіянату Менску, бо, ну, вельмі ўражвае, як гэта каманда гуляе. Вельмі прыемна глядзець. Цікавы, добры футбол. Крумкачы спрабуюць атакаваць, але перахапіла мяч БДУ, і зноўку контратака. Вось гэтыя контратакі БДУ, якія ж яны небяспечныя, і бяжыць БДУ па левым фланзе, бяжыць гулец БДУ, і зараз як разабраўся з Мікітам Кухцікам. Вау, канешне, фінт такі вельмі выдатны быў ад Радыёна Вабішевіча, і працягваецца атака БДУ. Ну, шчыра кажучы, зусім у Мікіты Кухціка нічога пакуль што не атрымоўваецца. Вось зараз, канешне, 1-1 гулец БДУ аказаўся з Кухцікам, і, ну, зусім Мікіта з гульні выпаў. Неяк складана яму, канешне, даецца гульня, хаця ёсць што Мікіце даказваць. Напэўна, ніхто яшчэ не ўпэўнены ў тым, ці будзе Кухцік асноўным у складзе Крумкачоў далей, і, канешне, пакуль не ведаю, што адказаць на гэта пытанне, гледзячы на гульню Мікіты. Ну, паглядзім, што далей. Вось зараз Цвяткоў з Коскі.
косткі на Цвяткова. Шмат вось гэтых пасоў у цэнтры поля, шмат пасу праз Цвяткова ідзе. Зараз Арым Хаджыеў таксама даволі заўважны ў першым тайме. Так, зараз зноўку Цвяткоў з мячом. Такая перадача ідзе на Гардзейчыка. Гардзейчык. Вау! Гол забіваюць крумкачы, вельмі нечакана. Так здавалася, даволі спакойна перакатвалі крумкачы гэты мяч, але Яўген Гардзейчык навешвае і навес на Івана Радзівонава. Іван Радзівонаў сёння гуляе атакуючы па абаронцам. Іван Радзівонаў ля чужой брамы. І бачым мы святкаванне ад гульцоў крумкачоў. Прыгожае, выдатнае. Ліка 1-1. Ужо павесялей. Хлопцы таксама могуць павесяліцца. Дык вось, Іван Радзівонаў, ведаем мы, што можа ён гуляць цэнтральнага абаронцу, і часта гуляе ён цэнтральнага абаронцу, але Владзімір Бушма час ад часу ставіць Радзівонава менавіта атакуючым па абаронцам. І вось гэты эксперымент Радзівонаў як атакуючы па абаронцам, мне здаецца, вельмі ўдалым, бо ўжо не першы раз Іван Радзівонаў як атакуючы па абаронца, калі аказваецца ля брамы суперніка, Радзівонаў забівае, выдатна ён аказваецца ў штрафной, находзіць мячы, выдатна галавой замыкае гэтыя навесы. Лік 1-1. Як табе гол, Іван? Калі б у нас было дзве гарнітуры, здаецца, вы пачулі усе мае эмоцыі ад таго, наколькі гэта быў прыгожы гол, наколькі гэта быў разам з гэтым нечаканы гол. Бо даволі нечаста з такой пазіцыі вырашаюць гульцы прабіваць, а яшчэ і прабіваць галавой, а яшчэ і трапляць у браму, а яшчэ і каб брамнік не паспеў гэта адбіць. Вялікі малайчынка Іван Радзівонаў робіць ён ужо, здаецца, трэці свой гол. І зараз фанаты менавіта ягонае імя будуць скандаваць, і, на мою думку, абсалютна заслугована. І бачым, што ёсць пустая прастора, праз якую запаўняе сабой Костя. Костя абыгрываецца з Янушам, і Януш Ладуцька, здаецца, выходзіў ён адзін супраць аднаго, але мяч патрапіў у рукі брамніку, і лік застаецца нічыйным 1-1. Тым часам ужо патрошку, але мы набліжаемся да экватару матча. Ужо праз зусім хуценька сыдзем на перапынак, і, напэўна, можна казаць першыя нейкія вынікі пра гульню ў першым тайме, і думаю, што варта азначыць вялікую працу, якую робяць БДУ, і як хлопцы імкнуцца да таго, каб все ж таки атрымаць гэтыя 3 балы, якія, я думаю, што відавочна дапамогуць ім абысці Менскае мора па вынікам гульні усяго чэмпіяната Менскага дывізіёна. І зараз бачым, нават што прапусціўшы гол, Дынама, даруйце, праз белыя цішоткі ўсё ж таки выклікае некантралюючая асацыяцыя, так бы мовіць. Але вядома, што гэта БДУ. БДУ не кідае гуляць, наадварот, яны ўсё ж таки спрабуюць знайсці сваіх атакуючых гульцоў праз закіды, і зараз нават зарабляюць яшчэ адзін стандарт. Бачым, што гэта ўжо даволі далёка не першы стандарт побач з брамаю крумкачоў, і будзем назіраць, што з гэтага выйдзе. І уставлю ўсё ж свае 5 капеек пра Мікіту Кухціка, пра тое, што і бачна, што трэнерскі склад робіць ўсё ж такі на яго пэўную стаўку, бо менавіта ён у адсутнасці Яўгена Гардзейчыка і Януша Ладуцькі атрымоўвае капітанскую павязку, што мы бачылі ў таварыскай гульні супраць Дынама. І ідзе зараз закід. Віталій Зігмантович, дзякуючы свайму высокаму росту, доўгім рукам забірае мяч. Хутенька выбівае яго на Варанковіча. Варанковіч адзін супраць 2 абаронцаў, і адмахнуўся ён ад аднаго з абаронцаў БДУ, і будзем зараз назіраць, ці скончыцца гэта папярэджаннем альбо нават карткаю для Варанковіча. Здаецца, не падышоў суддзя дзеля таго, каб вызначыць, ці добра ўсё з гульцом і зможа ён працягнуць матч, і, здаецца, ўсё нармальна. Будзе мяч аддадзены на карысць БДУ, пра што яны і будуць развіваць яшчэ адну атаку.
Так, вось цікава. Можете ў каментарях, дарэчы, напісаць заўзятары крумкачоў, як вам гульня Мікіты Кухціка, бо насамрэч могуць быць розныя меркаванні, у тым ліку розных каментатараў. Тут цалкам плюралізм мненняў, таму таму пішыце меркаванні. Зараз Крыўко з мячом. Крыўко, напэўна, далёка вынесе. Так, Крыўко БДУ цікава, дарэчы, гуляе БДУ. Яны, калі трэба, яны, канешне, апускаюцца, гуляюць так нізкім блокам, гуляюць у контратаках, але падтрымаць мяч таксама могуць. І вось цікава, пры ліку 1-0 здавалася, што БДУ будзе ўжо гуляць больш асцярожна і больш гэты лік 1-0 трымаць. Але зараз лік 1-1, і вось я не ведаю, наколькі гэты лік задавальняе БДУ. 1 бал гэта больш, чым 0, менш, чым 3. Таму вось цікава будзе паглядзець на малюнак гульні, асабліва калі лік застанецца 1-1, наколькі гэта задавальняе каманды. Здаецца, ні адну каманду не задавальняе. І вось крумкачы ідуць наперад. Гоцман з Коскінам і Катам на правым фланзе. Гардзейчык зарабіў ужо прыгожую галявую перадачу. І вось фол на Гардзейчыку. І гэта штрафны удар будзе. І, здаецца, вось зараз шанец у тым ліку Радзівонава. Вось зноўку хочацца мне, канешне, шмат кампліментаў у яго бок казаць. Бо, выдатна хлопец запісаўся ў каманду. Добрае ўзмацненне па ходу сезона. Магчыма, вось зараз яго таксама знойдзе Януш Ладуцька, які стаіць ля мяча. Ладуцька рыхтуецца, напэўна, ўсё ж навесць, канешне. Чакаем. Януш Ладуцька навешвае. І небяспечны стрэл ад Івана Радзівонава. Як жа Іван Радзівонаў, вось паглядзіце, як ён находзіць гэтыя мячы. Іван Радзівонаў зусім там у баку, не ведаю, колькіх метрах стаяў ад мяча. Не першы раз узгадайце вось гол. Іван Радзівонаў не ведаю, там адкуль выскачыў, ніхто яго не чакаў, а Іван Радзівонаў апынуўся ў штрафной пляцоўцы, Іван Радзівонаў галавой забіў. Зараз Іван Радзівонаў таксама, здаецца, стаіць дзесьці там нават па-за межамі штрафной ён стаяў перад штрафным. Здаецца, вось не будзе ён біць, будуць навешваць на іншых гульцоў, а тут Іван Радзівонаў аказваецца менавіта ў той кропцы, куды навесіў Ладуцька, і Радзівонаў б'е ў папярэчны варот Крыўко. Другі такі удар ад Радзівонава, і, здаецца, вось Радзівонаў даў нам два самыя небяспечныя моманты у менавіта першым тайме, у крумкачоўскім тайме. Аўтары галоў Радзівонаў і Краўцоў для мяне, напэўна, MVP пакуль што ў складзе каманд, але, канешне, вельмі рана вынікі яшчэ падводзіць. Так, цікава, вось пішуць нам каментар. Брамнік маскоўскага Спартака Рэнат Дасаеў казаў: хоць ты адразу першым прапускай, тады пачынаем гуляць як умеем. Напэўна, гэта ўсё ж не пра крумкачы ў гэтым сезоне, бо крумкачы звычайна забіваюць першымі, крумкачы звычайна перамагаюць пасля таго, як забіваюць першымі. Былі ў гісторыі крумкачоў сезоны з вялікай колькасцю такой складаных перамог пасля першага прапушчанага гола, але зараз, здаецца, перавага крумкачоў у менскім дывізіёне, калі мы кажам менавіта пра дыстанцыю ўсяго сезона, перавага крумкачоў, яна відавочная і такая сапраўдная чэмпіёнская гульня па мерках менскага дывізіёна, канешне. Фінальны этап другой лігі, гэта ўжо зусім другая гісторыя будзе, якой мы вельмі чакаем. Але, вось яшчэ раз нагадаю, калі казаць менавіта пра другое кола, крумкачы ў другім коле прайгравалі з ДШ БФС та Дынама. БДУ ў другім коле не прайгравала і увогуле балаў не губляла. Таму вось па бягучай форме сёння, канешне, гэтыя каманды прыблізна на адным узроўні стаяць, таму вось вельмі цікава за гэтай гульнёй назіраць. І пакуль яна, канешне, нашы чаканні апраўдвае. Так, зараз Івашын аддаў на Сушкова, і вось зараз БДУ ўжо так пазіцыйна пакрысе будзе атакаваць. Хацелася б, канешне, вось як заўзятарам крумкачоў усё ж больш прэсінгу пабачыць ад крумкачоў, каб не давалі БДУ так вальготна гэтым мячом распараджацца, але пакуль што БДУ атакуе, і вось зараз, здаецца, гэты мяч перахапілі крумкачы, але так жа хутка і згубілі. Хацелі пабачыць прэсінг ад крумкачоў, бачым прэсінг ад БДУ. Прыемна назіраць, як гэтая каманда гуляе. Вельмі такая добрая гульня, сапраўды на добрым узроўні. Так, вось зараз Гардзейчык. І вось трэба з-пад гэтага прэсінгу выходзіць. Ніхто не дасць на фінальным этапе крумкачам вальготна па 10 секунд думаць, што рабіць з мячом. Будзе прэсінг нашмат мацнейшы, чым той, які паказвае БДУ, таму трэба рыхтавацца.
здаецца, выйшлі з-пад прэсінгу, і Варанковіч на фланзе. Артём Варанковіч, наш асноўны нападнік у гэтым матчы. Варанковіч мяч вельмі хуценька губляе. Вельмі невыразную, шчыра кажучы, Варанковіч гульню з Туркспорам правёў. Пакуль што не ўдаецца яго нейкімі такімі карыснымі дзеяннямі адзначыцца і ў гэтай гульні. Чакаем, магчыма, той же Марозік выйдзе яшчэ на замену замест Варанковіча, але зараз БДУ з мячом будзем назіраць ужо за іх атакай. Усё так. І тут спрабавалі зноўку перавесці хуценька гульню ў атаку, але не атрымалася гэта у гульцоў БДУ, таму крумкачы апынаюцца з мячом. Канстантин Цвяткоў дае на Коскі. Здаецца, чакалі ад яго хуткага рыўка ў бок брамы саперніка, тым не менш аддаў на Еўгена Гардзейчыка. І, здаецца, нібыта трэба нейкі перапынак гульцам дзеля таго, каб суцешыць гульню і, здаецца, свае эмоцыі, пра што я хачу азначыць зараз, бо бачым мы шмат мелкіх штуршкоў з бакоў абедзвюх каманд. Бачым мы, як і калі недзе крумкачы могуць прытрымаць за цішотку, і вось як зараз што адбылося. Евген Гардзейчык даў адмашку, за што атрымаў жоўтую картку. Здаецца, гэта быў фол такі не абавязковы, тым не менш. Першая жоўтая картка атрымліваецца за крумкачамі ў гэтым матчы. Правяраюць, ці могуць працягнуць гульню. І зноў ж усё, дзякуй Богу, добра, зычым всім здароўя. Будуць разыграваць мяч хуценька, што і робяць. БДУ аддаюць адзін аднаму мяч. Здаецца, нават ужо не хочуць і абвастраюць. Здаецца, супраць крумкачоў іх задавольніць і нічыя. Задаю пытанне такое. І, дарэчы, хачу пачуць ад вас нейкія меркаванні, ад вас, паважаныя заўзятары, гледачы, аматары футболу. Пішыце, што вы думаеце, ці хопіць БДУ, ці будуць БДУ задаволеныя толькі адным балам з 3 магчымых. Евген Гардзейчык, які ўжо на жоўтай картцы вісіць, і бачыць, што супраць яго таксама у жорсткі сутык ішоў адзін з гульцоў БДУ. Это у нас быў Радыён Вабішчэвіч, нумар 21. Але суддзя бачым, што ўсё ж такі ўжо такія моманты не дае гульцам дайграваць да канца, і ўсё ж такі карткі паказвае і фалы пазначае, бо заўсёды маё жаданне як гледача, як каментатара ўсё ж такі каментаваць і глядзець футбол, а не сілавыя спорты нейкія. І бачым мы, што першы тайм заканчваецца, лік 1-1, галамі адзначыўся у складзе крумкачоў Іван Радзівонаў, а ў складзе БДУ Артём Краўцоў лік адкрыў, Радзівонаў сраўняў. Цяжкі першы тайм, канешне, у нас атрымаўся, але пакуль што адпачываем, чакаем вельмі цікавага другога тайму. У нас перапынак.
Пачынаем другі тайм матчу Крумкачы БДУ. Пакрысе подцягваемся да трансляцыі, пакрысе выходзяць каманды на гульню. Ажно 4 замены рыхтуюцца ў складзе Крумкачоў. Напэўна, пагутарым пра гэта яшчэ крыху пазней, калі ўжо усе гледачы вернуцца да гэтай гульні. Можам пакуль што нешта з табой, Іван, абмеркаваць. Хутка і турнір, асобны турнір ад менскага дывізіёну, і можна хоць усю каманду памяняць. Таму, магчыма, некалькіх новых гульцоў мы чакаем. Іван, магчыма, у цябе ёсць нейкія пажаданні ці патрэбным Крумкачам усіленні перад фінальным этапам? Магчыма, нейкія пазіцыі ты жадаеш, каб узмацнілі Крумкачы? Так, ну, відавочна, я думаю, што адно ці два усілення мы пабачым, што з'явяцца новыя гульцы. Што за яны, я не маю ніякага уяўлення пра гэта, але тым не менш, думаю, што яны будуць. Ведаем мы, што ёсць праблемы ў Крумкачоў з нападнікамі на працягу ўсяго сезону. Бачым мы, што былі моцныя адрэзкі і у Улыслава Марозіка, менавіта як нападніка, і так і у зараз Варанковіча, які нават забраў узнагароду гулец месяца. Я нагадваю, што ён у нас найлепшы гулец мінулага месяца у складзе Крумкачоў, і тым не менш будуць, думаю, што нейкія прагляды ці пошукі тых, хто зможа ўзмацніць Крумкачы ў якасці менавіта нападніка. Бо часам нават калі глядзіш на гульню каманды, здаецца, ўсё добра. Ёсць камбінацыі, ёсць перадачы, ёсць разуменне гульні, але галоўнае, чаго няма таго вастрыя, якое можа взяць гэты мяч і накіраваць яго ў браму добра і якасна. І ўсё ж такі я б ўсё ж такі чакаў менавіта усиления нападника. Что думаешь ты? Ну, скажу коротко, и будем уже, конечно, переходить до гульні. Згодны цалкам з нападнікам, што самая праблемная пазіцыя ў складзе Крумкачоў гэта зараз, і вельмі чакаем нападніка на фінальны этап. Я б узяў усё ж, скажу пасля таго, як Радзівонаў, спадзяемся, заб'е чарговы гол. Радзівонаў аддае на Антоновіча, Антоновіч не рэалізоўвае, не ўдалося прыняць. Дык вось, чакаў бы, магчыма, якраз флангавага гульца, нейкага латараля ў камандзе вельмі хацелася б. Ну і, магчыма, нейкае ўзмацненне альбо на браме, альбо ў цэнтры абароны, бо ў цэнтры абароны, напрыклад, працягваюцца дакладна пошукі нейкіх... Вось пасля Букінэджы ёсць, пасля яго сходу ёсць нейкая дзірка, якую трэба неяк заткнуць, і пакуль шукаем, як гэту дзірку заткнуць. А Арсень Старыкаў, які толькі што выйшаў на поле, амаль што забівае. І вось, напэўна, зараз, калі Крумкачы вельмі так актыўна пачалі другі тайм, трэба сказаць пра замены. Ажно 4 замены адбылося ў перапынку. Выйшлі на поле Сергей Казека, Алексей Баранаў, Арсень Старыкаў. Вось бачым, што, магчыма, на мой погляд, 3 мацнейшыя нашы паўабаронцы. Вось яны выйшлі менавіта ў другім тайме, таму, канешне, гэта ўзмацненне нашай каманды. Вельмі радыя бачыць Арсеня Старыкова пасля траўмы, вельмі радыя, што Сергей Васильевич Казека пачаў рэгулярна падцягвацца да каманды. І таксама Ягор Антонович яшчэ выйшаў. Дык вось, і зараз у нас паглядзім яшчэ, што будзе ў гульні. На пачатку другога тайму, вось калі у цэнтры поля мяч разводзілі, атрымоўвалася так, што Януш Ладуцька спускаўся ў цэнтр абароны, і ён там быў разам з Гардзейчыкам і Дабішчуком. Атрымоўваецца, заняў месца Мікіты Кухціка. Сергей Казека выйшаў замест Святкова у апорную зону, і таксама у апорнай зоне Алексей Баранаў, атакуючыя паўабаронцы Арсень Старыкаў, Іван Радзівонаў. Вось сышоў з атакуючай тройкі Артём Варанковіч. І зараз на другі тайм, вось па пачатку тайму, зноў ж такі яшчэ паглядзім, але на пачатку тайму на пазіцыі цэнтральнага нападніка стаяў Коскіна Міката. Вось на гэта я звярнуў бы ўвагу, вельмі цікава. Коскіна Міката адзін тайм у гэтым сезоне згуляў як цэнтр нападніка. Гэта было ў гульні Крумкачоў супраць ФСК Энергетыка ў другім туры, і тады на Міката забіў. Тады вельмі
цяжкая была гульня, 1-0 перамога крумкачоў, і вось намікаты на самым пачатку гульні забіў 1 гол тады, і эксперымент атрымаўся такі нядрэнны, і зараз, здаецца, Бушма зноў гэты эксперымент паўтарае, бо у пошуку мы нападніку знаходзімся, і калі не будзе ўсё ж узмацнення неяк звонку, неяк з іншых каманд, то, магчыма, менавіта з гульцоў нашых дзеючых знойдзем новага нападніка. Вось паглядзім, вось вельмі цікава будзе паглядзець, як Коцкіна Міката будзе сёння гуляць, як Коцкіна Міката праявіць сабе на такой не самай звыклай для сябе пазіцыі, і заклікаю таксама увагу да гэтага шчыльную сваю накіраваць заўзятараў крумкачоў. Ну і атрымоўваецца, Ягор Антанович выйшаў замест Данілы Гоцмана латэралем. Так, вось зараз сказалі мы, што вельмі актыўна пачаўся тайм, зараз такі атрымоўваецца тайм, пайшло шмат перапынкаў у гульні. Дарэчы, нагадваем вам, трансляцыя ідзе на YouTube-канале Крумкачова Федэрацыі футболу Менску. Калі заўзееце за крумкачы, то заклікаем вас, калі ёсць такая магчымасць і жаданне, падтрымаць трансляцыю Крумкачоў на Donation Alerts, а таксама абавязкова актыўнічайце ў чаце, пішыце свае думкі па гульні, вельмі радыя будзем паслухаць. Зараз вось крумкача зноўку атакуюць, і зноўку Ягор Антанович, і Ягор Антанович пакуль толькі ўваходзіць у гульню. Вось Ягор Антанович мяч губляе, не здолеў нармалёва яго апрацаваць. Дарэчы, было пытанне ў нас у чаце, як пракаментуеце ананімны тэкст, які сёння з'явіўся на сайце крумкачоў. Прачыталі каментатары гэты тэкст, гэта можам пацвердзіць. Іван, ёсць нейкія, магчыма, меркаванні на гэты конт? Не ведаю. Калі няма, то можам проста заклікаць прачытаць гэты тэкст самім. Так, найперш, все ж таки звярну вашу увагу да гульні і да таго, што зараз прыціснулі трошкі Крумкачова побач з сваёй брамай. І вось мяч сышоў. І пакуль гульня трошечки прыпынілася, скажу, па-першае, я сам заклічу все ж таки, не глядзячы на то, што мы прачыталі, заклічу іншых зайсці на сайт Крумкачоў і пазнаёміцца з гэтым тэкстам. Тэкст даволі цікавы. Я зайду з больш, напэўна, філасофскага боку. Скажу, што слова там сказанае правільна, што парадавацца, вядома, можна, і рабіць гэта трэба, бо калі заўсёды лічыць сябе такім, так бы мовіць, андэрдогам, калі заўсёды казаць, што ну што мы там маленькі клуб, што там гэта не вышэйшая ліга, чаго там яе святкаваць. Не, я ўсё ж такі пагаджуся з аўтарам у той яго тэзе, што трэба ўсё ж такі радавацца і такім трафеем, і трэба разумець сваю ўсё ж такі годнасць, але разам з тым, што ты разумееш сваю годнасць, ты павінен, і гэта тебе накладвае і дадатковую адказнасць. Бачым мы зараз нейкі, так бы мовіць, такое трошачкі пажарышча на фланзе бліз брамы Крумкачоў, якое скончылася тым, што Віталій Загматович спакойна, але моцна выносіць мяч ажно за межы, так бы мовіць, стадыёна. І хутенька павярнуся да тэксту, яшчэ скажу, што ўсё ж такі гэта, зноўку ж пагаджуся ў тым, што гэта і тут Віталій Загматович гучна паведамляе пра тое, што ён незадаволены тым, што патрымаў ён па назе ад нападніка БДУ. Тым не менш, усё нармальна, і ён зможа працягваць гульню. Так, і заканчваючы сваю думку, ўсё ж такі трафею парадавацца, а далей працаваць, бо наперадзе праца яшчэ большая, і яе не трэба адрынаць. Што думаеш ты, Міраслаў? Таксама, напэўна, коротка скажу. Так, па-першае, зноў жа такі заклікаем на сайце krumkachi.com прачытаць гэты тэкст. Нейкі ананімны заўзятар гэты тэкст напісаў, вось там яго апублікавалі. Калі ўжо абмяркоўваць яго, то, канешне, прыемна заўсёды заваяваць трафей. Першы трафей у гісторыі. Не трэба неяк яго абясцэньваць, бо да гэтага 4 разы ўдзельнічалі ў чэмпіянаце Менску. 4 гады мы не маглі нават такі трафей узяць. Таму добра, канешне, што ўзялі.
чым крумкачы вельмі прыемна крумкачы бачыць з нейкім кубкам, бачыць у рандзе чэмпіёнаў, але ну, канешне пасвяткавалі і добра, трэба ўжо неяк пакрысе забываць, пачынаць да фінальнага этапу рыхтавацца, бо наперадзе самы складаны этап, дзеля якога вось усе гэтыя месяцы па сутнасці мы і рыхтаваліся, бо ну мала хто сумняваўся, ўжо шчыра скажам, што крумкачы выйдуць у фінальны этап, а вось як згуляюць крумкачы на фінальным этапе, гэта ўжо не зусім прадказальна. Вось сёння якраз добрая гульня, каб сваю моц праверыць на фоне такога добрага суперніка. Зноў ж такі, на фінальным этапе супернікі будуць і памацнейшыя, таму калі жадаем да нечага імкнуцца ў фінальным этапе, то трэба сёння здабываць станоўчы вынік і галоўнае станоўчую гульню дэманстраваць. І вось Кутнік зараз у БДУ свае мэты, у БДУ турнірныя мэты яшчэ ў чэмпіянаце Менску, і БДУ, канешне, просто так нам гэтыя балы не аддасць. Як мы ўжо у гэтым упэўніліся, спраўляецца крумкачы з Кутнікам, але атака БДУ працягваецца. Зараз БДУ кантралюе мяч. Будзе, напэўна, перадача наперад. Гардзейчык першы на мячы. Але ж зноўку мяч губляем, зноўку атакуе БДУ. Нейкае такое непаразуменне паміж абаронцамі нашай каманды, і прыводзіць яно да таго, што БДУ прабіла. БДУ б'е па браме Загмантовіча, тут ужо Загмантовіч на месцы, пераводзіць мяч на Кутнік. Чарговы стандарт ужо для брамы крумкачоў, ні першы, ні другі. Даволі шмат іх было па ходзе гульні. Бачым мы, што даволі асцярожна, дарэчы, вось цікава, БДУ так ідзе вельмі асцярожна у нашу штрафную пляцоўку. І цікава, вось калі лік захаваецца 1-1, ці пойдзе БДУ на рыск бліжэй да канцу гульні, ці пойдуць яны усімі сіламі наперад, бо зараз некалькі гульцоў, 3 гульцы застаюцца па-за межамі штрафной пляцоўкі, а ў крумкачоў усе, акрамя косткі, абараняюцца. Але ж ідзе навес. Канешне, такая перавага крумкачам дапамагае ў сваёй пляцоўкі, але зноўку мяч мы губляем, і зноўку БДУ працягвае атакаваць. Ужо не першы раз пасля Кутніку крумкачы спраўляюцца, мяч выносіць, а БДУ працягвае атаку другім тэмпам, за якой зараз будзем якраз і назіраць. Усё так, і яшчэ асабіста сябе хачу заўважыць, што ўсё ж такі на стадыёне прысутнічае нейкая напружанасць між камандамі, яно нават з нашай пазіцыі каментатарскай адчуваецца. Бачым мы сёння шмат стыкаў, шмат прэтэнзій гульцоў адзін да аднаго, нават галоўныя трэнеры часам падключаюцца. І асабіста мне даволі нязвыкла бачыць Уладзіміра Бушму, калі ён даволі актыўнічае на аброўцу у тэхнічнай зоне сёння, і выказвае таксама свае пытанні да галоўнага арбітра сустрэчы. Так, зараз крумкачы здолелі зноўку адбіцца ад чарговага стандарту, і БДУ будзе выводзіць мяч у гульню. Бачым мы, як шмат гульцоў БДУ размінаецца на баку, за межамі поля. Таксама робяць і 3 гульцы крумкачоў. І зараз назіраем мы менавіта за атакай. Сергей Казека апынаецца з мячом, абыгрываецца Назарсенем Старыкавым, і зноўку кантроль не губляюць. Здаецца, менавіта пра гэта мы кажам, калі можам назваць Сергея ветэранам беларускага футбола, што нягледзячы на тое, што мала ў яго часу гульнявога, калі ён выходзіць, ён гуляе даволі добра. І зараз захавалі мяч, і нават быў стрэл у штрафную, там быў, дажалю абаронца першы на мячы, тым не менш, гэта паказвае, што нашыя хлопцы таксама заражаныя. Казека зноўку з мячом ідзе ў сольны дрыблінг, аддае на Івана Радзівонова. Радзівонов, што ён будзе рабіць? Ён закід робіць у штрафную, там на падборы першы Давуд Рыбыжыў. Давуд б'е, і момант на гэтым адыграны. Пазначае суддзя, што будзе замена ў складзе футбольнага клубу Крумкачы. Поле пакідае поле Костя Наміката, замест яго выходзіць нумар 7 Уладзіслав Марозік, найлепшы бамбардзір. І зараз мы будзем назіраць, як, так мовіць, за дуэлю найлепшых бамбардзіраў сваіх камандаў. Цікава, ці Марозік можа дагоніць, ці можа
БДУ павялічыць свой адрыў. Ну, ось цікаво, що я казав якраз на самому початку другого тайму, що такий цікавий експеримент від Бушми, Коскіна Міката напереді, як центральні нападники, що цікаво буде поглядіти. Недовго поназирали за цим експериментом, 10 хвилиночок усього. Так, зараз Давуд Арбгаджиєв не приймає м'яч, сходить він поза межі полем. Так ось цікаво. Казалося, што паглядзім на Коскіна Мікату як на форварда і на што гэта будзе сапраўды магчыма нейкая наша нарыхтовачка перад фінальным этапам, але не. Але вось замянілі Коскіна Мікату, не ведаю, ці было так запланавана, ці магчыма эксперымент неяк так вельмі хутка Бушман няўдалым прызнаў, не ведаю, не паспеў нічога Коскіна Міката паказаць за такі кароткі адрэзак другога тайму, і вось ужо Владзіслаў Марозік, наш лепшы бамбардзір, 11 галоў у гэтым сезоне. Вельмі даўно Марозік ўжо практычна не забіваў. Асноўныя яго галы прыйшліся на май, памятаем вось той пентатрык у браму Спартака, памятаем, там увогуле добрая такая галявая серыя ў маі была, а вось летам, шчыра кажучы, чэрвень, ліпень, зараз жнівень, увесь час Марозік забівае вельмі рэдка. І вось паглядзім, магчыма, сёння неяк ён сабе праявіць. Ну а Сергей Васильевич Казека зараз адпрацоўвае, зараз дабяжаў да гэтага мяча, зараз галавой яго вынес па-за межы поля, але ж мяч застаўся БГДУ, і зноўку Краўцоў выходзіць 1-1, Віталь Захмантович. Я не ведаю, што адбылося толькі што. Цікава. Я хацеў сказаць пра Віталя Захмантовича, што Віталь Захмантович неяк так, стаяў на месцы. Просто Віталь Захмантович, не зусім я зразумеў гэтае дзеянне. Правалілася зноўку наша абарона, выйшаў 1-1 Краўцоў з Захмантовичам, і Захмантович просто стаяў на месцы. Захмантович ніяк не выходзіў на Краўцова, Захмантович ніяк не перашкаджаў Краўцову, і я думаю, што кажучы, што будзе гол, будзе 2-1, што Краўцоў спакойна вырашыць гэты момант, расстраляе браму, але Краўцоў чамусьці аддаў, і толькі гэтае страннае рашэнне Краўцова, сапраўды рашэнне вельмі незразумелае, выратавала нас ад гола, бо мне здаецца, калі б Краўцоў быў бы гол, было б 2-1. А так Краўцоў чамусьці аддаў неяк не вельмі гледзячы на тое, дзе стаяць яго партнёры, дзе стаяць абаронцы Крумкачоў, і Крумкачы не без прыгод, але тут ужо справіліся, тут ужо вынеслі. Даравалі Крумкачоў апаненты нашыя, вельмі блізка было да голу. Канешне, зноўку правальваецца наша абарона. Наша абарона яшчэ з Трукспорам правальваецца. Памятаем мы, 2 выхады 1-1 Кірыла Хмалко, нападніка Трукспора, 2 траплянні ў штангу ад форварда Трукспора. Вось зараз 2 разы 1-1 выскокваў ужо Краўцоў. Адзін з момантаў ён рэалізаваў. Ведаеце, у фінальным этапе 2 выхады 1-1, калі наш супернік атрымае, ён можа 2 галы забіць, і тут ужо складана будзе з гэтым штосьці зрабіць. Таму, нешта зусім незразумела з нашай абаронай адбываецца у апошніх матчах. Трэба з гэтым неяк вельмі хутка да фінальнага этапу штосьці рабіць, бо не разумею я, чаму наша абарона другі матч запар гуляе вось гэтак дрэнна. Але ж пакуль што лік 1-1. Пашчасціла, канешне, Крумкачам. Давуд Арбгаджиев з мячом на Гардзейчыка, Гардзейчык на Казеку. Казека знойдзе нейкае цікавае рашэнне. Казека аддае на Марозіка, кароткая перадача. Марозік на Дабішчука. Дабішчук на Ягора Антановича. Ягору, конечно, трэба выходзіць у гульню лепей. Трэба паказаць сабе, пакуль што зусім выпадае Антанович. Але ж не толькі ён, не самая удалая гульня, напэўна, для Крумкачоў і добрая гульня для БДУ, якая можа для іх скончыцца турнірнымі баламі. Вось Казека барацьбу за мяч выйграў, Казека на Баранова. Баранов добры на Арбгаджиева, і вось зараз трэба Арбгаджиеву добры навесік забіць. Добры навесік, магчыма, і атрымаўся, але накрылі там Антановича. Добра, што Антанович мяч для нас захаваў, працягваецца атака. Дабішчук, Старыкаў, Казека. Шмат Казека апынаецца з мячом у другім тайме. На Баранова, Баранов наперадзе. Толькі Антанович гэты мяч дагнаў. Антанович на Радзівонова. Радзівонова на Старыкава. Старыкаў б'е па браме. І што пакажа арбітр? Арбітр паказвае кутнік. Кутнік Старыкаў зарабіў, паназіраем за чарговым стандартам Крумкачоў.
Так, ведаем, хоць і ведаем, што стандарты даволі не самы рэзультатыўны момант для крумкачоў. Не шмат забіваюць, але з прыходам Івана Радзівонова ўсё магчыма. Бачылі мы, як ён добра можа падключыцца на менавіта стандартах. І свае першыя 2 галы ён забіў менавіта з іх. І будзем назіраць зараз. А тым, што адбудзецца. І тым не менш, разыгроўка ідзе праз низ. І толькі зараз я стрэл. Ёсць удар по праве і гол! Іван Радзівонаў робіць дубль. Номінальны абаронца, номінальны апорнік робіць дубль і выцягвае, здаецца, гэтую гульню для крумкачоў. Робіцца лік ужо 2-1 нарэшце на карысць менавіта нашай каманды. Зноўку ж нагадаю гледачам, хто нас глядзіць праз трансляцыю на канале Менскай федэрацыі футболу, што мы сыходзім з прэс-цэнтру крумкачоў, таму даруйце, але такія моманты нам даволі складана утрымоўваць свае эмоцыі, тым больш пры такой гульні. А гульня, я хочу адзначыць, што даволі цікава, і БДУ сябе паказвае як дуже моцная каманда, дуже моцны гулец. Здаецца, вось зараз часам БДУ ператвараецца ў такую вялікую машыну, якая, здаецца, катком можа ісці да брамы і даходзіць, і рабіць небяспечныя моманты, і толькі праз тое, што яны даруюць крумкачы. У некаторых момантах сапраўды было так. Тым не менш, лік робіцца 2-1, і будзем назіраць, што будзе адбывацца далей. Просіць хітрык у Івана Радзівонава заўзятары крумкачоў. І бачым, што рыхтуюцца замены, якія ў складзе БДУ, якія будуць зусім хуценька праведзеныя. Цікава, ці гэта будуць нейкія пазіцыйныя замены, ці, наадварот, на ўзмацненне атакі. Мне цікава менавіта з гэтага погляду. І так, пазначае суддзя, што поле ў нас пакінуць 2 гульцы. Гэта будзе першы з іх будзе нумар 19 Павел Сушкоў. І другі з тых гульцоў гэта нумар 10 Даруйце, мне гэты момант я трошачкі не пабачыў, хто пакінуў поле. Тым не менш, у гульню уступілі нумар 10 ўсё-такі выйшаў у гульню, это Герасімчык Евген, і нумар 17 Іван Багрэй. Так, і Радыён Вабішевіч яшчэ з поля сышоў. Зараз за атакай БДУ паназіраем. Загмантовіч выходзіць наперад. Вось гэта ўжо больш падобна на тое, што трэба. Загмантовіч выгравае адзінаборства у Краўцова, але зараз і Загмантовіч трымаецца так за нагу, і Краўцоў ляжыць на газоне. Нейкая сутычка адбылася. Так, 2 замены ў БДУ. Цікава, што ў БДУ не было заменаў. Напэўна, цалкам задаволены Дзяніс Тропін і Алексей Фурса былі гульнёй сваёй каманды, але як толькі прапушчаны гол, адразу і Герасімчык, і Багрэй увайшлі ў гульню і будуць яе ўзмацняць, будуць, напэўна, ўсё ж чакаюць ад іх дапамогі ў атаке. У першую чаргу, вяртаючыся яшчэ, напэўна, да забітага гола крумкачоў, вось мне здаецца, што з усіх эксперыментаў, такіх, якія рабілі крумкачы ў гэтым сезоне, Радыёнаў, як атакуючы паўабаронца, гэта, шчыра кажучы, адзін з самых удалых, калі не самы удалы. І я буду вельмі здзіўлены, калі зараз мы не будзем у кожным матчы Радыёнава бачыць атакуючым паўабаронцам, бо так выдатна ён знаходзіць гэтыя мячы, так выдатна гуляе галавой. Кожны раз, калі ідзе навес крумкачоў у штрафную, калі хтосьці знаходзіць гэты мяч, то Радзівонаў, дзе б ён не стаяў перад стандартам, ён апыняецца там, дзе трэба, ён б'е галавой, б'е вельмі дакладна, выдатна, без шансаў для кіпера. Таму, цалкам заслужаны дубль, канешне, сёння Радзівонава. Памятаем мы, што яшчэ ў папярэдчыну трапляў. Вось, напэўна, атакуючага паўабаронцы ў выглядзе Радзівонава, як мне здаецца, крумкачы знайшлі, але, хацелася б цяпер усё ж прыходзіў ён да нас як больш цэнтральны абаронца, і калі ён ідзе наперад, то хацелася б цэнтральнага абаронца, напэўна, гэтую пазіцыю ўзмацніць ужо нейкім новым гульцом. Паглядзім, спадзяемся, што ўзмацненні крумкачоў яшчэ чакаюць перад фінальным этапам.
этапам. Ну а пакуль што назіраем за атакай БДУ, якраз быў з мячом Герасімчык, які нядаўна выйшаў на поле, але мяч згубіў, і атака Крумкачоў. І наперад мяч на Марозіка аддаюць, але наперадзе ажно два абаронцы БДУ, і вось мяч ужо ў Крыўко. Крыўко выносіць на Кадэбу. Як жа актыўны Радзівонаў. Радывёнаў, не ведаю, хочацца яго вельмі хваліць, нават зараз. Спачатку гульні ён гуляе вельмі актыўна, і зараз так ідзе наперад, так працуе, так прэсінгуе. Ну, проста выдатна. Не ведаю, што ў гэтым матчы адбудзецца, але пакуль што пытанне з MVP гэтага матчу ў складзе Крумкачоў для мяне цалкам вырашанае, напэўна. Зараз з мячом Старыкаў, але неяк суддзя зафіксаваў ці то становішча па-за гульнёй, ці то фол ад Крумкачоў, не ведаю. Напэўна, фол усё ж пры адборы быў у Старыкаве. Старыкаў кажа, што ён у мяч гуляў, але ж мяч згубілі Крумкачы з мячом БДУ. Першы матч Старыкава пасля вяртання. Напэўна, пакуль што Старыкаў яшчэ не ў аптымальных кандыцыях, напэўна, трэба яму пэўны час. Добра, што гэты час ёсць, яшчэ гульня сёння, гульня супраць GGS Максімуса. Якраз к фінальнаму этапу Старыкаў форму павінен аптымальна ўжо набраць. Антанович зараз на Старыкова. Старыкаў прапускае так элегантна на Казеку. Казека на Гардзейчыка. Актыўна Крумкачы ідуць наперад. Гардзейчык на Арыбгаджыева. Арыбгаджыеў назад на Гардзейчыка. Гардзейчык на Казеку. Казека на Дабішчука. Антанович. Казека. Доўгая такая атака у Крумкачоў. Баранаў. Гардзейчык. Арыбгаджыеў. Такая ідзе нізам перадача, і перадача праходзіць. Марозік як жа біў па браме суперніка. Мне здавалася, што ішоў мяч у браму, быў бы гол Марозіка, было б 3-1, але, на жаль, не. І рыхтуюцца замены ў складзе Крумкачоў такім часам. Увайдзе ў гульню Даніла Гаўрыльчук і увайдзе ў гульню Павел Варэнік. Цікава, Варэнік апошнія некалькі гульняў трапляў у заяўку, але ніколі не бачылі мы яшчэ ў апошніх гульнях Варэніка на полі. Даўно ён з'яўляўся ўжо ў складзе Крумкачоў, літаральна там пару матчаў у гэтым сезоне правёў. І вось зараз Варэнік упершыню за доўгі час выйдзе ў афіцыйным матчы на поле. Цікава, куды яны выйдуць, на якія пазіцыі на поле. І Варэнік, і Гаўрыльчук — гэта флангавыя гульцы, гэта такія латэралі ў той схеме, якую Крумкачы выкарыстоўваюць. Цікава, замест каго яны з'явяцца. Тады абавязкова пагутарым пра гэта. Пакуль што Старыкаў добры адбор. Старыкаў на Радыёнава. Радыёнаў на Марозіка добра аддае. Марызоік трэба было вырашаць. І Старыкаў на дабіванні таксама міма. Якая ж выдатная перадача ад Радыёнава. Кожны раз, як жа добра ён знайшоў Марозіка, кожны раз Радыёнаў застаўляе узгадваць пра сабе. Выдатная сёння гульня, як быццам толькі адзін ён часам на полі ў нас і ёсць у атаке. Бо, шчыра кажучы, іншыя нашы атакуючыя гульцы часта неяк зусім з гульні выключаюцца, а вось Радыёнаў розніцу, канешне, у гэтым матчы робіць. Чакаем мы замену, але пакуль што Крыўко з мячом. Крыўко выносіць кудысьці на Краўцова. Ладуцька як быццам ужо так персанальна з Краўцовым гуляе. Не тое, каб гэта вельмі дапамагло Краўцова стрымаць. Быў яго выхад 1-1 у другім тайме. І зараз зноў БДУ з мячом. Вельмі хутка Крумкачы з мячом рассталіся. І вось БДУ ідзе перапасоўка. Зараз Старыкаў спрабуе прэсінгаваць, але пакуль так даволі акуратна Старыкаў гуляе. Магчыма, крыху яшчэ беражэ сабе пасля траўмы. Гэта зразумела, гэта і правільна. Атабралі Крумкачы калектыўны мяч. Казекавы, зараз ёсць вольная прастора. Фол на Казеке ў цэнтры поля. Не ведаю, ці будзе картка. Нумар 10 Яўген Герасімчык выйшаў на поле і без карткі абышлося. А тым часам бачым мы пашкоджанне ў Крумкачоў. Не бачу я, хто ляжыць на газоне. Так, вось падыходзіць Гардзейчык. А ці то Арсень Старыкаў. Так, вось зараз бачна 8 нумар, Арсень Старыкаў. Спадзяемся, будзе ўсё добра з Арсенам, бо толькі ад траўмы адышоў. Хацелася б, каб з Арсенам было ўсё добра, каб без ніякіх траўмаў. Так, і зараз глядзім.
Сыходзіць нумар 20 у Крумкачоў Яўген Гардзейчык. Замест яго з'яўляецца Павел Варэнік. Гардзейчык у цэнтры абароны гуляў, і так атрымоўваецца, што я думаю, Варэнік таксама будзе. Так, усё зразумела. Гаўрыльчук замест Рыбгаджыева — гэта замена на пазіцыі латараляў, а Варэнік у гэтым сезоне, памятаеце, першае кола, гульня з Трохспорам, вось там Варэнік ужо згуляў першы тайм як цэнтральны абаронца, згуляў, шчыра кажучы, зусім няўдала. Замянілі яго тады ў перапынку, але зноўку Варэнік атрымоўвае шанец, і зноўку атрымоўвае шанец менавіта як цэнтральны абаронца. Атрымоўваецца Дабішчук, Ладуцька, Варэнік. Такая тройка абаронцаў у нас зараз. Так, ідуць зараз зноўку Крумкачы наперад. Здаецца, тыя галы, што забіваюцца, яны не задавальняюць гульцоў наадварот, паштурхваюць яшчэ болей, рабіць і далей, і якасней. І Арсеній Старыкаў зараз здалёк б'е і забівае! У сваім першым матчы пасля вяртання Арсеній Старыкаў! Здаецца, відавочна, хто яго улюбёны футбаліст. Робіць ён зараз святкаванне Крыштыяну Роналду, і ён цалкам гэтага заслугоўвае. Здаецца, працягнуў мячык, прабіў з-за межаў штрафной у бліжні для брамніка вугал, і патрапіў ён менавіта ў браму. Робячы лік 3-1 на карысць Крумкачоў. Так, здаецца, спрацавалі замены, пакуль што спрацавалі замены Владзіміра Бушмы, таму што забіў Арсеній Старыкаў, а адзін з найяскравейшых гульцоў, акрамя Івана Радзівонава, які выйшаў яшчэ ў стартавым складзе, Сергей Касяка таксама. Даруйце, трошечкі складана каментаваць праз тое, што дуже гучныя заўзятары Крумкачоў. Гэта вядома цешыць, але крыху замінае нашай працы. Тым не менш, назіраць за гульнёй, назіраць за лікам, які ідзе на карысць Крумкача, мне, як заўзятару Крумкачоў, ўсё ж такі мяне гэта цешыць, і я думаю, не аднаго мяне. Тым не менш, Ягор Антоновіч, ведаем, як Ягор можа прайсці па фланзе і зрабіць гэта якасна, і зноўку Арсеній Старыкаў апынаецца з мяжом, на яго аддаў перадачу Владзіслав Марозік, але адціскаюць, проста корпусам БДУ адціскае Арсенія ад мяча, і брамнік выносіць мяч, але Януш Ладуцька першы апынаецца, і спрабаваў ён аддаваць наперад, але не атрымалася замацаваць сваё валоданне мячом. І будзем назіраць за тым, як будзе спрабаваць БДУ ўжо развіваць свае атакі. Здаецца, зараз трошачкі падсела каманда, бо, на мою думку, ўсё ж такі стартавы склад сышоў, і выйшлі тыя, хто можа менш якасны, але зараз мы бачылі, якую памылку дапусцілі Крумкачы ля сваёй брамы, і гульня працягваецца далей. Віталій Зігмантовіч апынаецца з мячом. Бачимо, што Крумкачы гуляюць не толькі на полі, але і на нервах усіх заўзятараў, бо даволі страшна часам робіцца за лік, бо могуць БДУ хутка выправіць сітуацыю на сваю карысць, але ж все-таки чакаем мы, што будзе зараз. А зараз бачым мы, як свежыя гульцы спрабуюць узмацніць гульню, але робяць гэта не даволі якасна. Так, і зараз гульня працягваецца, неяк так крыху хлопцы супыніліся. Варэнік, вось каму дакладна ёсць што даказваць. Варэнік на Зігмантовіча, Зігмантовіч на Дабішчука. Так, Дабішчук коротка аддасць на Ладуцьку, Ладуцька на Дабішчука. Напэўна, пераходзіць наперад, але вельмі хутка мяч губляем. Вельмі шмат у нас гэтых стратаў. Усё ж сёння часам прэсінг БДУ не тое, каб вельмі актыўны, але проста існуючы, ён дае нейкі плён. Вось зараз Крумкачы ў цэнтры поля добра, што мяч забралі. Марозік, адкрываецца Варэнік наперад ужо пабег. Варэнік, добры праход ад Варэніка, здавалася, але ўсё ж не было каму дапамагчы. Неяк загуляўся Варэнік і мяч згубіў. І зараз вось ляжыць ужо гулец Крумкачоў на газоне. Даніла Гаўрыльчук гэта быў, але, здаецца, ўсё добра. Вось памятаем мы, як на газоне ляжаў Арсеній Старыкаў.
устаў, усё вырашыў сам адзін сваімі нагамі, сам прайшоў, сам забіў. Часта забівае такія галы Арсень, вось калі ў каманды нічога не атрымоўваецца, калі ёсць нейкія складанасці, то Арсень Старыкаў проста бярэ ініцыятыву, проста ідзе наперад, проста б'е здалёк, проста забівае. Колькі ўжо такіх галоў дальнімі стрэламі ад яго мы бачылі. Напэўна, не хапала гэтага крумкачам, пакуль Старыкава не было ў камандзе. Добра, што Арсень з намі ёсць. Магчыма, Гаврыльчук зараз таксама нешта прыгожае пакажа, але пакуль што Старыкаў, і даволі добра Старыкаў навешваў, але ніхто з гульцоў крумкачоў гэты мяч не знайшоў, але атака працягваецца. Антонович на Варэніка, Варэнік навешвае, і Крыўко мяч у рукі забірае. Варэнік вось я казаў, што яму ёсць што даказваць, і ён так вельмі актыўна наперад ідзе. Наш цэнтральны абаронца даволі так актыўна у атаках крумкачоў дзейнічае. Лік 3-1 ужо такі адносна бяспечны. І вось Марозік павінен вырашаць. Марозік. Уладзіслаў Марозік. Колькі ў гэтым сезоне мы бачылі вось такога ад Уладзіслава Марозіка, ад усіх іншых нашых нападнікаў. Вось памятаеце, перад другім таймам разважалі мы, што патрэбны нападнік крумкачам, нейкі новы нападнік. Вось менавіта таму нам і трэба новы нападнік, бо ніхто з гульцоў крумкачоў, на жаль, не можа рэгулярна, часта гэтыя моманты вырашаць. Калі б у нас быў нападнік, які б хаця б 50% такіх момантаў вырашаў, было б нам значна прасцей. А так даводзіцца ствараць па 100 момантаў на матч, каб з іх 3 толькі рэалізаваць. Ладно, крыху расчароўвае, конечно, Марозік. Давайте вернемся ўсё ж да гульні. Антонович губляе мяч, але Баранаў адпрацаваў. Баранаў наперад на Антоновича. Не хапіла, крыху недакладна. Так, і рыхтуюцца замены ў складзе БДУ. Выйдзе нумар 5 Богдан Лісоўскі, нумар 11 Захар Піншук. Сыходзіць нумар 7 Фёдор Васілеўскі. Так, і таксама здавалася яшчэ замена брамніка рыхтуецца, але не. Так, яшчэ, калі я не памыляюся, Павел Івашын сышоў у БДУ. Так, Павел Івашын пакінуў гэту гульню. Здаецца, рыхтаваўся рэзервовы брамнік Кірыла Жукаў да замены, але пакуль бачым Крыўко у браме БДУ. Паглядзім, ці будзе гэтая замена пазней. А вось зараз Марозік нядрэнна аддаў на Гаўрыльчука. Гаўрыльчук трэба вырашаць. Даніла нядрэнна навешвае. Ягор Антонович, калі ласка, вырашаць трэба. Марозік з мячом, Марозік. Крыўко на месцы. Біў Марозік па пазіцыі брамніка, і тут ужо офсайд. Чарговая атака згублена. Крыўко будзе мяч ад сваёй брамы уводзіць. Дарэчы, узгадваючы нашу размову пра тое, што мы казалі на пачатку матча, не пачатку матча, а на пачатку другого тайма казалі мы з Міраславам пра тое, што Міраслав казаў пра тое, што трэба ўзмацненне менавіта на флангах. На маю думку, вядома, не адмовіцца ж нам ад якаснага гульца, але ж разам з гэтым хочацца ўсё ж такі адзначыць, як добра Ягор Антонович гуляе на сваім фланзе і робіць гэта якасна на працягу ўсяго сезону. Здаецца, складана згадаць матчы, дзе Ягор рабіў сваю справу альбо дрэнна, альбо штось у яго не так ішло. Все-таки думаю, што Ягор Антонович даволі шмат зрабіў для таго, каб быць у асноўным складзе крумкачоў. І Віталій Монтович самадана кідаецца пад мяч і нават выбег за ім за межы штрафнога майданчыку і забраў яго ў рукі спакойна. Бачым, што нягледзячы на адзін прапушчаны мяч Віталя у гэтым матчы, все ж таки ён сёння паказвае сябе з найлепшых бакоў, бо нават у тым моманце, калі крумкачы прапусцілі, то думаю, што прэтэнзіі былі бы слушныя больш да абаронцаў, якія дазваляюць гэты моменты. А тым часам Уладзіслаў Марозік завазіўся трохі ён з мячом і рады, да жалю, не даў. Таму мяч апынуўся за межамі поля, будзе яго уводзіць у гульню крумкачы. І зноўку гэта будуць рабіць, і цяпер гэта будзе рабіць Лёша Баранаў, нумар 18. І Уладзіслаў Марозік зноўку здавалася, што не быў ён першы на мячы, тым не менш у барацьбу уступіў. І зараз Арсень Старыкаў зрабіў тое ж самае, але
Але гучна пазначыў адзін з гульцоў БДУ пра тое, што супраць яго гулялі ўжо па-за межамі правілаў. І будзем назіраць за тым, што БДУ будзе прыдумваць. Лік ужо 3-1 і адыграць 2 мячы, а калі для перамогі то і 3, будзе ўжо значна больш складана. Тым не менш, думаю, што такую машыну, як БДУ, ўжо на 100% спісваць з рахунку нельга. Тым не менш, будзем назіраць. Вось зноўку крыху не пагаджуся, Іван, з табой, бо мне, шчыра кажучы, здаецца, што Ягор Антонович безумоўна таленавіты гулец, але неяк не рэалізуе ўсё ж свой патэнцыял крыху. Таму неяк не вельмі падабаюцца многія гульні Антоновича ў гэтым сезоне. Да ладно, пакуль што Гаўрыльчук з мячом. Гаўрыльчук, можа вось зараз Гаўрыльчук нешта пакажа цікавае, але ж мяч у Крумкачоў, Баранаў добра б'е, і зусім крыху Баранаву не хапае, каб у браму трапіць. Вось такая атака другім тайпам, і было вельмі блізка да забітага гола. Памятаем мы, што Баранаў таксама прыстрэльваўся ў мінулым матчы з Туркспорам, доўга прыстрэльваўся, а потым усё ж у канцы матча сваё забіў, можа і сёння яшчэ заб'е. Так вось мне здаецца, што вось, шчыра кажучы, акрамя Данілы Гоцмана не бачу я другога асноўнага гульца на фінальны этап менавіта на пазіцыі латараля ў нашай камандзе, на іншы фланг. Але ж тут, канешне, ёсць магчыма і у Владзіміра Фаміча Бушма сваё меркаванне. Ведаем мы, як Бушма таму ж Давуду Арыбгаджыеву давярае. Таму пачакаем, ужо проста пачакаем. Не так шмат засталося чакаць да таго, каб даведацца, з якім жа складам увойдзем у фінальны этап. Пакуль што Радзівонаў працягвае працаваць. Радзівонаў захваў для нас гэты мяч на Гаўрыльчука, Гаўрыльчук на Казеку. Казека з мячом, Казека зноўку на Радзівонава. Вось ад каго можна дакладна чакаць штосьці небяспечнае. Але, на жаль, напэўна, гэта задумвалася як перадача на Антоновича. Зусім недакладна выйшла гэта дальняя перадача ад Радзівонава. І зараз ужо БДУ з мячом. Глядзім за атакай БДУ. Не ведаю я, ці разумеюць БДУ, што, хутчэй за ўсё, не набяруць яны сёння турнірных балаў, таму што, неяк яны так крыху не спяшаючыся атакуюць, хаця часу зусім няшмат, а забіваць трэба нават не адзін гол. Можа зараз, можа са стандарту пабачым нейкі далёкі закід на таго ж Краўцова. Але не, але БДУ вось так неспешна, не спяшаючыся, вось як кажуць у меме, не шапурша, як у Савецкім Саюзе, павольна так атакуюць. Прабачце ўжо нас за гэтыя жарты. Ладно, давайте вернемся. БДУ тым часам ужо ля пляцоўкі Крумкачоў і Краўцоў. Краўцоў б'е, блакуюць удар футболіста Крумкачоў. І вось зараз праз Старыкова мяч у Антоновича. Антонович на Загмантовича. Нельга так рызыкоўна гуляць у сваёй штрафной пляцоўкі. Разабраліся ўсё ж Баранаў, Загмантович і Ладуцька, але працягваецца прэсінг ад БДУ, але неяк не атрымалася ў БДУ у прэсінгу, і ўсё, адышлі яны назад, даюць Крумкачам катаць гэты мяч. Як быццам бы каманда ўжо крыху гэтую гульню цягнуць да завяршэння, ўжо разумеючы, што наўрад ці вынік зменіцца. Магчыма, другі гол БДУ гэтую гульню страпянуў. І вось зараз, пад мае словы, якраз Бахрэй мог вырашаць на правым фланзе, але Баранаў шыкоўна адпрацоўвае зараз у абароне, але ж Бахрэй усё роўна з мячом. Вось ён з мячом зноўку. І, напэўна, будзе біць, трэба тут яму біць. І як жа выдатна Сергей Казека, як выдатна адбросіўся пад мяч. Уладзіслаў Марозік, чарговы шанец для Марозіка. Марозік цягне наперад. Марозік ужо ў штрафнай пляцоўцы. Марозік аддае на Старыкова. Старыкаў крыху завазіўся, здавалася, але ўсё ж працягваць наша атака. І зноўку не вырашае Марозік, толькі кутнік мы тут зарабляем. Доўга нашы гульцы, і Марозік, і Старыкаў доўга прымаюць рашэнні і так крыху зацягваюць. У складзе БДУ тым часам замена. Азым Балджанаў сыходзіць з гульні, і ўваходзіць нумар 9 Ягор Хаміцевіч на канцоўку гэтай гульні. І, што ж, Крумкачы падаюць чарговы кутнік. Даніла Гаўрыльчук будзе
будзе спрабаваць гэта рабіць. Не ведаю, можа Сергей Васильевич Казека, вось так ён сёння ўжо выдатна гуляе, так пад мячы бросаецца ў сваім узросце, так адпрацоўвае, паказвае прыклад маладым гульцам. Можа неяк зараз вось там на межу штрафной пляцоўкі пойдзе мяч на Казеку і Казека заб'е. Паглядзім. Альбо хітрык ад Радзівонава. Так, Гаўрыльчук падае. Гаўрыльчук. Ух, як же было блізка, як же было б прыгожа, калі б Сергей Васильевич Казека зараз бы вырашыў, зусім крыху яму не хапіла, крыху міма брамы мяч пайшоў і будзе крыўко мяч водзіць. Так, вельмі блізка быў Казека да таго, щоб забіць. На жаль, лік 3-1. Так, думаю, гэта быў бы дуже сімвалічны гол, акрамя таго, што гэта быў проста результат, это яшчэ такі значны гол для крумкачоў, для, я думаю, нават для беларускага футбола ўсяго, бо ну, скажем так, не даволі шмат гульцоў, якія выступалі на дуже высокім узроўні, працягваюць асацыяваць сябе з беларускім футболам і нават працягваюць гуляць, а не толькі рабіць трэнерскую кар'еру. Алексей Баранаў прабіваў і крыўко забірае мяч у рукі. Здаецца, што не атрымалася яго зафіксаваць адразу мяч, але вырашыў ён свае праблемы і все атрымалася добра. Сергей Казека зноўку на Івана Радзівонава. Іван Радзівонаў паспрабаваў здалёк прабіць і даволі цікавы быў удар, але гэта не скончылася нічым небяспечным для брамы суперніка. І пакуль ёсць момант перавесці дыханне гульцам на полі, таму што мяч будзе уводзіцца ад брамы. І водзіць яго будзе... Здавалася, што крыўко ўсё ж дачакаюцца яго і ён будзе уводзіць, але абаронцы самі разыгралі мяч, і тут ужо бачым сутыкненне з удзелам Арсенія Старыкова, якое ён не выйграў. І будзем назіраць, як зараз БДУ будзе спрабаваць свае моманты ўсё ж такі рэалізоўваць збольшага. Ідзе закід і здаецца, шукаў кантакта адзін з гульцоў БДУ, каб зарабіць магчымасць пенальці. Тым не менш, суддзя пазначае, што нічога не было і нават не звярнуў увагі на тое падзенне. Але БДУ другім тэмпам ўсё ж такі атакуе, і выходзяць яны выйшлі вялікай колькасцю гульцоў, здаецца, чалавекі 4 ішло ў атаку, але адзін з іх апынуўся ў становішчы па-за гульнёй, пра што паведаміў бакавы арбітр, і мяч будуць разыграўваць кромкачы. Ужо заўзятары просяць суддзю, каб той пазначыў заканчэнне гульні, тым не менш гульня працягваецца. І можа яшчэ мы нешта яскравае цікавае пабачым ля брамы адной з камандаў. Тым больш, што бачым, як на свежых нагах імчыцца Марозік, дае на Івана Радзівонава. Радзівонаў на Антоновіча. Антоновіч скідвае. Ці то быў удар, ці то быў пас на выбегаючага Алексея Баранова. Нічым гэта не скончылася, і спрабуюць БДУ зладзіць контратаку. Бачым, як звальваюцца яны ў адзін з флангаў і даюць крумкачы чамусьці гэтаму мячу прайсці, але рэабілітуюцца абаронцы праз тое, што мяч выбіваюць, і пазначае рэзервовы арбітр пра тое, што да асноўнага часу матчу дададзена мінімум 3 хвіліны. І будзем назіраць, будзем глядзець. Варэнік абыгрываецца з Алексеем Баранавым. Іван Радзівонаў зноўку з Баранавым. Бачым, што гульня шмат ідзе праз Алексея на працягу ўсяго сезону. І тут Арсеній Старыкаў, дарэчы, як нізка ён апусціўся зараз адносна сваёй пазіцыі атакуючага паўабаронцы. Зараз, здаецца, ўжо ўсё ж такі крумкачы перабудоўваюцца на схему, каб захаваць лік. Ці я памыляюся? Мне здаецца, што ўжо такая канцоўка матчу ідзе. Так, зараз паглядзім за атакай БДУ.
Не паглядзім, хутка скончваецца атака БДУ. Дык вось мне здаецца, што ўжо канец матчу, вось пры ліку 3-1 часта такое бывае ў Крумкачоў, што калі ўжо выйграюць з такім лікам даволі ўпэўненым, а па гэтай гульні я думаю, што 3-1 ўсё ж такі ўпэўнены лік. Так вось калі Крумкачы перамагаюць з ўпэўненым лікам, часта бывае такое напрыканцы матчу, што ўжо гульцы неяк не вельмі сочаць за тымі пазіцыямі, якіх яны павінны прытрымлівацца, проста гуляюць там, дзе ім камфортна, абаронцы ідуць наперад, нападнікі застаюцца позаду. Ну так бывае. Вось напрыканцы гульні ўжо цяжка пра нейкія пазіцыі казаць, неяк крыху губляецца структура. Ну зразумела, калі выйграеш там з вялікім лікам упэўненым ці нават не з вельмі буйным лікам, як сёння, але ўпэўнена ўсё ж складана пра нейкую структуру казаць. Напрыканцы Крумкачы перамагаюць, здабываюць чарговыя 3 балы, пасля 16 гульняў 14 перамог, усяго толькі адна параза, 43 турнірных бала ўжо, вельмі шмат, вельмі комфортны такі адрыў ад супернікаў. Давай коратенька, напэўна, вось лепшы гулец Крумкачоў у сённяшнім матчы. Ну, для мяне ўсё відавочна, не ведаю, можа у цябе ёсць іншае меркаванне. Ну, калі казаць пра Крумкачы, відавочна, я назову Івана Радзівонава як найлепшага гульца, так бы мовіць, MVP, але разам з гэтым я хачу і сказаць пра Віталя Займантовіча, які, нягледзячы на тое, што прапусціў мяч сёння, але ж у іншым яго гульня шмат чым была больш упэўненая, чым у абаронцаў нашай каманды. І я лічу, што калі б нават не ён, то лік мог бы быць значна большым на карысць БДУ. Тым не менш, з такім ну вось толькі насыпалі мы кампліментаў Віталю, але ён пускае ўжо другі мяч у гульні. Тым не менш, лік застаецца на карысць Крумкачоў. Мяч забіў Захар Пінчук, нумар 11, забівае мяч у самым канцы гульні, робіць лік такім больш дастойным для БДУ. Насамрэч выдатная гульня ад БДУ, добра згуляла гэтая каманда. І такі вось мой прагноз, што БДУ ў фінальным этапе мы яшчэ пабачым. Зноў ж такі, я думаю, што хлопцы сваю гульню супраць Менскага Мора выйграюць у апошнім туры. Ну, проста мой прагноз, ні за кога не заўзею ў гэтай гульні. Таму з БДУ, магчыма, яшчэ пабачымся. Крумкачоў чакаем у фінальным этапе. Запрашаем вас на нашай трансляцыі, запрашаем вас на стадыён, запрашаем вас падтрымліваць каманду ў канцы гэтага сезону чэмпіянату Менску і ў самых важных гульнях гэтага этапу, гэтага сезону, у фінальным этапе другой лігі. Віталь Займантовіч б'е ў барабан, святкуе разам з заўзятарамі перамогу. 3-2, фіксуем перамогу, віншуем Крумкачоў. А з вами былі каментатары Міраслаў Колас і Іван Бартніцкі. Да пабачэння, пачуемся.